Ведаеце, за што я люблю Артура Вольскага? А таму што гэты паэт, пра якога звыкла думаюць, што ён проста дзіцячы паэт і ўсё, гэта зусім не так. Ён унікальны пісьменнік. Ён можа цікава, выразна пісаць на любую тэму. Напрыклад, у яго была кніга пад назвай «Што такое мікратоя?», дзе ён апісаў, як ствараюцца мікрараёны і зрабіў гэта так выразна, з такой файнай рытмікай, такі рыфмы туды ўплёў, што чытаеш і натхняешся. Затым у яго была кніга пад назвай «Еду ў госці да слана» 76-го года, дзе ён апісаў, які гэта жах быць у заапарку. Але ён не напісаў, што ўсе там пакутаюць, не, камусьці там добра, а хтосьці, як тыгр Шырхан ці бегемот, сапраўды там пакутуе, таму што ён хоча волі і свабоды. І такім чынам, яшчэ ў брэжнеўскія часы Артур Вольскі сказаў, што ў турме, у несвабодзе кожны пачуваецца па-рознаму. Камусьці гэта даспадобы, а хтосьці не можа там проста жыць, так як і людзі. Яшчэ Артур Вольскі напісаў цэлае апавяданне пра беднага зайца, якога артысты на аўтобусе, калі навяртаюцца пасля спектаклю, хочуць раздушыць. Чаму? Ды проста так, таму што гэта людзі, а людзі гэта жорсткія істоты. І толькі адзін хлопчык, адзін адненькі хлопчык ратуе гэтага самага зайчыка. Артур Вольскі розны, ён незвычайны, ён яркі, ён цікавы, ён вельмі актуальны. За гэта я яго і люблю і заклікаю вас, чытайце Артура Вольскага, натхняйцеся, і ўсё у вас будзе як мае быць.